Асфальту на вуліцы Азёрнай у Брэсце не было ад веку, з'явіўся ён толькі напрыканцы мінулага года. Да гэтага мясцовыя жыхары вымушаныя былі змагацца з брудам. Меня родители выносили на спине в школу. Я своих детей и внуков носила до этого года. Ну, до прошлого, до 18-го года на спине. Когда пройдут дожди, было тут не пройти. 760 метров асфальту поклали пасля звароту мясцовых жыхароў на прыём грамадзян у аблвыканкаме. Теперь можно и пройти, и проехать. Засталіся, правда, из-за уваги. Здесь сделали красиво. Нашу улицу не тронули. Мы также ходим в болоте. Вот сейчас начнется распутиться, сейчас начнутся чуть ли не резиновые сапоги. Але дорожники гэтай прэтэнзіі лічаць заўчаснымі, тлумачаць, асфальт клалі пазапланава за кошт зэканомленых сродкаў, рэагуючы на зварот грамадзян. Работы пакуль спыніліся па аб'ектыўных прычынах. Мы не успели по погодным условиям. Естественно, придет весна, и мы придем и будем заканчивать, что касается обочин и съездов. Звароты да мясцовай улады дапамагаюць у жыллёва-камунальнай сферы. Жыхары дома па вуліцы Маскоўскай у Брэсце пакутвалі ад невыноснага паху, сапсавалася каналізацыя. Рамонт ішоў 2 тыдні, але зрухаў не было. Пакуль Павел Саўчук адымяўся яго дома, не звярнуўся на гарачую лінію аблвыканкама. Здесь начали работать по-настоящему и машины, и люди, и специалисты. Ну, и еще через 2-3 дня мы почувствовали, что уже жить стало легче, жить стало проще. Вот. Запаха такого не было. Жыхары таксама атрымалі пісьмовы адказ ад гарадскіх уладаў з пералікам зробленага. Вынікам гараджане засталіся задаволеныя. Именно вот в этом конкретном случае я бы сказал, что сработало профессионально, сработали люди, которые знают свое дело. И так должно быть. Камунальныя пахі жыхароў дома нумар 334 больш не турбуюць. А маніторынг вялікіх і малых праблем насельніцтва працягваецца. Інфармацыю аб месцы і часе правядзення прыёмаў грамадзян і прамых тэлефонных ліній можна знайсці ў сродках масавай інфармацыі. Валентин Бойко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».